Кажуць, што доўгія гады дастае звычайным дурням, каб яны папоўнілі з разумову недахоп багатым вопытам. Маё імя Андрэй Беларэцкі, я фалькларыст. Мая любоў да беларускага народа зрабіла мяне фалькларыстам. Усё жыццё я базяўся па краіне, быццам бяздомны сабака і стомлены жыццём у пошуках неведаных нікому на свеце легенд. Я не веру ў гулі, ні ў прывідаў, ні ў перавертаў. Самы страшны монстр – гэта чалавек. У гэтых месцах існуе шмат легенд. Пан Беларэцкі. Ран, вось Рон.